Вітаю! Сёння я вырашыў вам паказаць, як зрабіць нескладаную гульню ў гейммейкеры. На пачатку было слова, а зараз трэба зрабіць першы праект. Спачатку я вырашыў стварыць спрайты. Не ідзе тутака. Сюды можна або дадаць, або стварыць. Вырашыў маляваць нескладаныя спрайты. Здаецца, нармалёва. Атрымліваецца. Даем назву гэтаму спрайту, ды можна дадаць яму рух. Або проста нейкую змену ў часе. Няхай змяняе колеры. Ільга наладзіць хуткасць змены ягонага выгляду. Ды прыкладна гэтым чынам ствараю астатнія спрайты. Дарэчы, напішыце ў каментарах, як вам больш падабаецца, спрайты ці спрыты, калі ласка. Чамусьці я мясціў гэтыя спрайты не тамака, дзе трэба, але я гэта выправіў. Ствараю аб'екты, даю ім імя. Дадаю ім спрайт, ды гэтыя рэчы ўжо ільга праграмаваць. Ёсць розныя здарэнні, напрыклад, каліжн. У ім ільга пазначыць іншы аб'ект, пры дотыку да якога можа спрацаваць пэўны загад. Напрыклад, гейм-рэстарт, гульня пачнецца спачатку. Ёсць яшчэ здарэнне стэп або крок. На маю думку, гэта звычайны аркуш для загадаў, без нейкіх дадаткаў. Я пісаў гэтыя загады з дапамогою відэа на ангельскай мове. Але мне не вельмі спадабаўся варыянт кіравання, які яны там прапануюць. Таму, дзякуючы невялікаму досведу і невялікай практыцы, я змог змяніць яго. Але шмат разоў змяняў тое, што пісаў, таму вось вам апошні варыянт, які працуе. Праз здарэнне каліжн я дадаў аб'екту перамогі загад Room Go to Next. Вось гэтак выглядае першая лакацыя. Далей у відэа будзе крыху пра будаванне гэтых лакацыяў. Дык вось лакацыя нумар 2, апошняя, у якую нас прывядзе дакраненне да гэтага аб'екту. Яшчэ ёсць стварэнне. Тутака захоўваюць розныя масівы, зменныя, якія потым ільга ўжываць у загадах. Зараз буду намагацца тлумачыць вам тое, што тутака напісана. Прынамсі, як я гэта разумею. Дарэчы, тут така ўжываюцца нашыя зменныя. Мае зменныя. Var move x keyboard check ord d мінус keyboard check ord a. Гэта для руху па іксе, а па мінусе, d па плюсе. Калі мы націснем якую-небудзь з гэтых літараў, будзе рух. Хуткасць руху напісана ўнізе. Move x гэта move x множанае на move speed, на тое, што мы напісалі. Напрыклад, а дае нам мінус 1. Мы памнажаем гэты мінус 1 на тое, што мы напісалі дагэтуль. Напрыклад, move speed 20. Помножаем мінус 1 на 20, атрымліваем мінус 20. Вось. У наступным загадзе напісана, калі дакранешся з аб'ектам сцяна, тады рух скончаны. Бо хуткасць руху па Y гэта 0. Напісана, калі націснуў Space,
move y будзе мінус jump speed. Угару. Далей напісана яшчэ калі move y менш за 10. Ды яшчэ ніжэй дадаецца да гэтага move y 1. Вось гэтак. Наступны загад гэта move and калід, move x, move y, аб'ект, невядома што, і 0,0 гэта хуткасці па x і па y. Move speed і мінус 1 гэта move speed гэта максімальная хуткасць па x, а мінус 1 па y. Іго move x клічнік гэта 0. Здаецца, напісана, калі move x гэта не 0, image x scale sign move x змяняе, карацей кажучы, памеры спрайта па x. Ось гэтак. Застаўся толькі рэстарт. Ён працуе па здарэнню дотыку. У ім загад game restart. Вось як дадаваць спрайты ды аб'екты. Яшчэ ільга дадаць і тэкст. Для гэтага трэба стварыць аб'ект, зарабіць загад, уздарэнне draw, ды ўмясціць гэты аб'ект туды, куды трэба. Дзякуючы хвонту ільга наладзіць тэкст, які вы напісалі. Напрыклад, ягоны памер. Але тады трэба дадаць у загад drawSetHwont і назоў гэтага хвонту. У ім ёсць розныя налады. Вырашыў зрабіць яшчэ больш. Вось і гэтая малая нескладаная гульня. Усё, таму, калі ласка, падпісвайцеся на канал і стаўце падабайкі, калі вам падабаецца.